сегодня ваше самочувствие? Очень хорошо. Літаральна тыдзень таму Ольга Келячкова была ў 2 кроках ад параліча. Дрэнна стала раптоўна, парушылася координация руху, затым адняліся рука и нога. Жанчына адразу вызвала хуткую. Ну, здесь я получила обследование, мне и КТ делали, и сердце, и УЗИ, и, в общем, все, что могли. И вот я уже хожу, я уже разговариваю, у меня уже все шевелится, и руки, и ноги. Вот. И здесь и физиотерапия была, и гимнастика, и вот артикуляцию речи. И все. Асіметрыя твару, парушэнне маўлення, страты сілы ў канечнасцях. Сцэнарый інсульта ва ўсіх падобны. Юрый Дзішавы падчас вострага парушэння мазгавога кровазвароту знаходзіўся на працоўным месцы, за рулем. Остановился, подождал пару часов, думал, пройдет. Нет, вызвал скорую. Все, госпитализировали. Першыя 4,5 гадзінамі дапамогі пры інсульце найбольш эфектыўныя. Сёння ў клінічную практыку актыўна ўкараняецца рэперфузійная тэрапія. Яе задача – выдаленне тромба і аднаўленне нармальнага лёгачнага крывацёку. Заболеваемость острым нарушением мозгового кровообращения имеет постоянную тенденцию к росту. Это обусловлено недостаточным контролем за уровнем артериальной гипертензии, ростом сахарного диабета, стрессовыми факторами, ну и, может быть, недостаточно щепетильное отношение людей к своему здоровью. Заболеваемость и смертность, вызванные ишемическим и геморрагическим инсультом, серьезно влияют на показатели здоровья населения и экономику стран в целом. Аддзяленне неўралогіі Брэсцкай гарадской больницы номер 1 разлічана на 60 коек, 45 з іх для пацыентаў, якія перанеслі інсульт. Усяго за год тут лечыцца каля 1500 такіх грамадзян. З першага дня знаходжання хворых у стацыянары з імі працуюць лагапеды, псіхолагі, масажысты. Праводзяцца заняткі па лячэбнай фізкультуры. 1, 2, 3, 4. Хорошо. Неадкладную дапамогу для тых, хто перанёс інсульт, аказваюць у 3 бальніцах абласнога цэнтра. Хуткай медыцынскай дапамогі, першай і цэнтральнай гарадскіх. Інсульт – гэта не прыгавор. Своечасовае аказанне медыцынскай дапамогі і рэабілітацыя могуць вярнуць чалавека да нармальнага жыцця. Але галоўнае пасля хваробы быць больш уважлівым да свайго здароўя. Ганна Буйкевіч, Александр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».